Свабодныя і сумленныя выбары немагчымыя пры адсутнасці свабоды слова, медыа, а таксама ва ўмовах рэпрэсіяў. 37 краінаў-удзельніц групы сяброў дэмакратычнай Беларусі нагадалі рэжыму Лукашэнкі пра абавязанне перад АБСЕ. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін, галоўныя навіны гэтыя суботы вашай увазе. Путінскі арэшнік дапаможа скасаваць санкцыі, лічаць лукашэнкаўскія министры. Он хочет сказать, что посредине есть еще что-то, что дает ему зазор для эскалации. Что, дескать, и мы, Россия, можем эскалировать этот конфликт без ядерного оружия. Вот здесь вранье. 25 гадоў саюзнай дзяржаве памылка Лукашэнкі, якая ўсё менш пакідае шансаў для незалежнасці Беларусі. Лукашенко на той момент хотел стать кіраўніком России, альбо об'єднаної російсько-білоруської держави. Всім добра відомі ягоныя словы, якія прасачыліся ў прэсу. Беларусь для мяне пройдзены этап. Калядныя аздобы сваімі рукамі распавядаем пра тое, як зрабіць выцінанку з нядаўняга часу нематэрыяльную спадчыну ЮНЕСКО. Спачатку сонца, потым сам анёл, і можна дадаць вось зорачкі такія з фальгі такой залатой. Беларуская вайсковая прамысловасць прымае ўдзел у вытворчасці расійскага ракетнага комплексу «Арэшнік». Пра гэта заявіў намеснік начальніка Генштабу ўзброеных сілаў Беларусі Сергей Лагадзюк. Навошта Лукашэнку яшчэ большая вайсковая прысутнасць Крамля? І ці такі небяспечны для краінаў НАТО «Арэшнік», як яго малюе путінская прапаганда, высвятляў Александр Борозенко. Считайте, если вот все-таки на территории Беларуси «Арэшнік» появится, санкции против вас не введут ваши коллеги? Аблегчыць перамовы і нават можа прывесці да адмены санкцыяў. Міністры замежных справаў і эканомікі ў размове з расійскім прапагандыстам дэманструюць сваю задаволенасць заявамі Пуціна і Лукашэнкі пра размяшчэнне на лета ў Беларусі ракетнага комплексу «Арэшнік». Санкции сразу же, да? Конечно. У іх такая задача хваліць усё, што робіць правадыры. Таму тое, што яны кажуць, гэта не вельмі цікава, і асабліва калі міністр эканомікі уяўляе сябе буйным спецыялістам у галіне стратэгічнага ўзбраення і стратэгічнага супрацьстаяння. Просьбу пра базаванне на тэрыторыі Беларусі новай расійскай зброі Лукашенко выказаў Пуціну падчас учорашняга падпісання дамовы пра ўзаемныя гарантыі бяспекі ў межах саюзнай дзяржавы. Ды паставіў умову. Маўляў, першы час расійскія войскі змогуць ажыццяўляць запускі «Арэшніку» з тэрыторыі Беларусі. Аднак пазней кантроль над зброяй мусіць атрымаць лукашэнкаўскае войска. Пуцін у адказ паабяцаў паставіць «Арэшнік» у другой палове наступнага года. Вторая половина будущего года. Да, вторая половина. Спасибо. Што праўда, са словаў гаспадара Крамля, у выпадку магчымага выкарыстання зброі Беларусь можа толькі вызначаць мэты. Кантраляваць жа «Арэшнік» будзе расійскае войска. Гэта ператварае яго з моцнага гульца, з нейкай мацнейшай зброі у яго ў руках, ператварае проста на хлопчыка, якім скарыстаўся іншы старэйшы хлопчык, і на яго тэрыторыі паставіў сваю зброю, фактычна паставіў яго пад верагодны нейкі зваротны удар. Адпаведна, таму Лукашенко і спрабуе ўсімі сіламі прадэманстраваць сваё лідарства, свой уплыў, а Пуцін, наадварот, дэманструе, як ён карыстаецца Лукашенко. Размяшчэнне распіяранага Пуціным ракетнага комплексу на тэрыторыі Беларусі не дасць рэжыму Лукашэнкі дадатковых бонусаў, а толькі яшчэ больш замацуе ягоную залежнасць ад усходняга суседа, сцвярджаюць аналітыкі Інстытуту вывучэння вайны. Размяшчэнне балістычных ракетаў «Арэшнік» у Беларусі прасуне даўнія стратэгічныя намаганні Крамля ў падрыве беларускага суверэнітэту і дэ-факта анексіі Беларусі ў рамках саюзнай дзяржавы. Аналітыкі зазначаюць, нават калі «Арэшнік» з'явіцца на тэрыторыі Беларусі, гэта не прынясе новых значных рызыкаў для Украіны і краінаў блоку НАТО. Расія і так мае ў Калінінградскай вобласці ядравую зброю, ды выкарыстоўвае пры абстрэлах Украіны гіпергукавыя балістычныя ракеты. «Арэшнік» патрэбны Пуціну хутчэй як інфармацыйная зброя. Путин создает миф,
что у него между тем оружием, которое сейчас, вот поймите, да, есть такие градации. Вот есть оружие, которое он употребляет сейчас, это ракеты Х-101, ракеты «Искандер», то, что он с первого дня войны употребляет против Украины. А есть ядерное оружие. Вот он хочет сказать, что посредине есть еще что-то, что дает ему зазор для эскалации. Что, дескать, мы, Россия, можем эскалировать этот конфликт без ядерного оружия. Вот здесь вранье. Першае і адзінае выкарыстанне расійскім войскам ракеты сярэдняй далёкасці «Арэшнік» адбылося 21 лістапада пры ўдары па ўкраінскім горадзе Дняпро. Тады Пуцін назваў новы комплекс найноўшую распрацоўкаю, недасяжную для ніводнай сістэмы СПА, ды загадаў запусціць яго ў серыйную вытворчасць. Замежныя вайсковыя адмыслоўцы лічаць новую расійскую зброю проста мадыфікацыяй ракетаў 90-х гадоў минулага стагоддзя. Александр Баразенко, Белсат. Быць у саюзнай дзяржаве лепш, чым у еўразвязе, бо гэткі хаўрус карысны абодвум бакам, заяўляюць дзяржаўныя прапагандысты. Фактычна ж дамова, што падпісалі тагачасныя кіраўнікі Беларусі і Расіі 25 гадоў таму, яшчэ больш павялічыла залежнасць нашай краіны ад Крамля. Каму ж тады, навошта саюзная дзяржава была патрэбная і у ва што яна ў выніку ператварылася, разбіраўся Антон Бяздольны. Увечары пятніцы Пуцін вылеціў з Менску ў суправаджэнні 2 самалётаў падманак. На гэта звярнуў увагу канал «Матолька памагі». Адметна, што беларуская і расійская прапаганда пра ад'езд расійскага кіраўніка расказалі толькі наступным днём. За 8 гадзінаў пятнічнага візіту Пуцін з Лукашэнкам паспелі ўзгадніць адзіныя правілы абароны правоў спажыўцоў, стварыць аб'яднаны рынак электраэнергіі і зацвердзіць камфортныя тарыфы замест адмены роумінгу. Але галоўнаю падзеяй стаў іншы дакумент – дамова пра гарантыі бяспекі саюзнай дзяржавы. Ёю задэкларавалі размяшчэнне ў Беларусі расійскай ядравай зброі. Беларусь знаходзіцца пад прыцэлам магчымага прэвентыўнага ўдару ці удару ў адказ з боку краін НАТО і Украіны ў выніку, калі з тэрыторыі Беларусі пачнецца яшчэ адзін этап агрэсіі Расіі. Дзеля надання большай цырыманіяльнасці сабралі Дзяржсавет саюзнай дзяржавы, звезлі топ-чыноўнікаў абедзвюх краінаў, а сам савет са студзеня перанеслі на снежань, напярэдадні 25-годдзя саюзнай дамовы. 8 снежня 1999 года ў Маскве яе падпісалі Ельцын і Лукашенка. Аднак на той момант саюз ужо існаваў, аформілі яго яшчэ 2 красавіка 97-га. Тая дата да сёння адзначаецца як дзень яднання Расіі і Беларусі. Праз 2 гады саюз сфармалізавалі. Лукашенко на той момант хацеў стаць кіраўніком Расіі, альбо аб'яднанай расійска-беларускай дзяржавы. Всім добра вядомыя ягоныя словы, якія прасачыліся ў прэсу: «Беларусь для мяне пройдзены этап». І ён всю эту інтэграцыю там з 96-го до конца 90-х рабіў, маючы на мэце стаць кіраўніком аб'яднанага гэтага саюза ці проста аб'яднанай дзяржавы, ці нават, я думаю, он смело бы выкінуў бы незалежнасць Беларусі дзеля гэтай сваёй мэты. У тым жа 99-м упершыню прапісалі канкрэтны план дзеянняў. Планавалася уніфікацыя беларускага і расійскага заканадаўства, падатковых і фінансавых сістэмаў. Мелася з'явіцца і адзіная валюта. Гэта быў спосаб перадусім закансерваваць савецкую эканоміку, закансерваваць савецкія вытворчасці, пазбегнуць неабходнасці рашучых рэформаў у эканоміцы. Такі баязлівы інерцыйны падыход, які лукашэнкаўская ўлада прыняла. Аднак з прыходам у 2000-м да ўлады Пуціна на 2 дзесяцігоддзі саюзная дзяржава ператварылася ў фармальнасць, а замест эканамічнага збліжэння паміж краінамі пачаліся так званыя газавыя нафтавыя войны за цены на энерганосьбіты. Неоправданно резкое повышение цен на российский энергоноситель в сочетании с явно недружественными действиями и риторикой отдельных политиков Российской Федерации больно ударило по нашим отношениям. Пераломам у гісторыі саюзнай дзяржавы стаўся крызіс лукашэнкаўскай улады ў 2020 годзе. Санкцыі і палітычная ізаляцыя Беларусі з боку заходніх краінаў за жорсткае задушэнне паслявыбарчых пратэстаў вымусілі Лукашэнку да бліжэйшай супрацы з Пуціным. Пасля 20-го ён уже з меншай сілай можа адбівацца, бо ён больше залежнасці ад Расіі і ад Пуціна. І можна сказаць, што то, што называецца там інтэграцыяй,
гэта набыла вельмі небяспечныя для беларускай незалежнасці рысы. Акрамя ўласна эканамічнага збліжэння пашырылася экспансія ідэяў расійскага свету ў беларускую культуру. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну працэс яшчэ больш узмацніўся. Любыя нацыянальныя праявы цяпер трапляюць пад нападкі расійскіх сілаў. На канцэртных пляцоўках выступаюць амаль выключна расійскія артысты. У тэатрах усё часцей ідуць спектаклі расійскіх аўтараў, а міністэрства адукацыі распрацоўвае агульны падручнік з расійскім поглядам на гісторыю. Часта гэта ініцыятыва нават сабатуюцца беларускімі чыноўнікамі, якія ўсё ж такі не хочуць бачыць Беларусь часткай Расіі. На адкрыта нейкі прапагандысцкія імпрэзы людзі не ходзяць альбо заганяюцца выключна там з адміністрацыйным рэсурсам. Паралельна і насуперак, безумоўна, развіваецца ўсё ж такі гэтая беларуская прастора, новае пакаленне беларуска-арыентаванай моладзі. Тым не менш, улады не спыняюць спробаў паўплываць на погляды маладых беларусаў. Выданне «Флагшток» даведалася, што на пачатку снежня беларускія школы атрымалі загад тэрмінова арганізаваць адзіны урок да 25годдзя падпісання дамовы. З малодшымі школьнікамі настаўнікі мусілі вадзіць карагоды сяброўства, а са старэйшымі слухаць цытаты Лукашэнкі і Пуціна пра саюзную дзяржаву. Антон Бяздольны, Белсат. Беларуса Яўгена Муравіцкага, якога раней затрымалі на акцыі пратэсту ў Тбілісі, удалося эвакуяваць з Грузіі ў Літву. Амбасада нашай суседняй краіны выдала Муравіцкаму разовую візу. Пра гэта паведаміў праваабаронца Роман Кисляк. Грузия небезопасна, учитывая, что он стал участником протестов, учитывая, что его уже разыскивали. Для каких целей его разыскивали? 4 человека, сотрудника, предположительно, какой-то спецслужбы, мы не знаем. Поэтому опасность, риски оставались. Дальше совместно с правозащитниками литовскими и белорусскими мы будем оказывать помощь, которая возможна в таком случае, и в том числе пробовать легализоваться в Литовской Республике. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа ўмове бяспека перад усім. Дзякую, што вы з намі. Да замежных навінаў у Румыніі пачаліся ператрусы ў межах расследавання справы пра магчымую фальсіфікацыю прэзідэнцкіх выбараў. Скандал разгарэўся пасля нечаканай перамогі ў першым туры прарасійскага кандыдата Кэліна Джарджэску. Пастановою суда вынікі галасавання анулявалі. Расследаванне працягваецца, каб выявіць усе акалічнасці магчымых парушэнняў. Пра іншыя падзеі ў свеце ў нашым аглядзе. Больш за 10 асобаў загінулі, каля 20 пацярпелі. Такі вынік расійскіх удараў вечарам пятніцы па ўсходніх раёнах Украіны, Запарожжя і Крывым Рагу. Пашкоджаныя жылыя дамы, аўтамабілі, крамы, знішчаная станцыя тэхабслугоўвання. Тым часам Владзімір Зеленскі перадаў Збройным сілам Украіны першую партыю найноўшых ракетаў-дронаў «Пекла». Новае ўзбраенне можа паражаць цэлі на дыстанцыі да 700 кіламетраў, а таксама мець такую ж хуткасць за гадзіну. Гэта першая серыя ўкраінскіх ракетаў-дронаў, што перадалі ў войска і запусцілі ў серыйную вытворчасць. Таксама Зеленскі паведаміў, што ў краіну прыбыла другая партыя знішчальнікаў F-16 ад Даніі. Ён падкрэсліў, што гэтыя самалёты ўжо выкарыстоўваюцца для абароны ўкраінскай інфраструктуры, ды збіваюць расійскія ракеты. У ноч на суботу ў Тбілісі адбыліся сутыкненні паміж прыхільнікамі еўрапейскай інтэграцыі і паліцыяй. Асноўныя падзеі разгарнуліся на цэнтральнай вуліцы Руставеля, каля будынку парламенту Грузіі. Паліцыянты скарысталі вадамёты і слезацечны газ для разгону дэманстрантаў. Пратэстоўцы выкарыстоўвалі феерверкі, а таксама кідалі ў паліцыю бутэлькі і камяні. Паводле грузінскага аддзялення міжнароднай арганізацыі Transparency International, усяго ў краіне на акцыях пратэсту, якія працягваюцца вось ужо больш за тыдзень, былі затрыманыя каля 400 асобаў. Сірыйскія паўстанцы заявілі, што ўзялі пад кантроль паўднёвы горад Дар-А. Пра гэта піша агенцтва Reuters. Тым часам Башар Асад застаецца ў Сірыі, але ягоная сям'я пакінула краіну. Дзеці і жонка вылецелі ў Расію, а зяці ў Эміраты. Пра гэта паведамляе Wall Street Journal. Прэзідэнта Сірыі ўжо праінфармавалі, што ўмяшанне Расіі ў канфлікт, калі і будзе, то абмежаваным, бо ў Масквы цяпер, маўляў, іншыя прыярытэты. Ужо вядома, што расійцы эвакуююць прынамсі частку сваіх сістэмаў СПА С-300 з авіябазы Хмеймім.
Тым часам сірыйскія паўстанцы працягваюць развіваць свой імклівы наступ. Яны ўшчыльную падышлі да стратэгічнага гораду Гомс, што звязвае сталіцу краіны Дамаск з морам. Дзесяткі тысяч людзей бегуць з трэцяга паводле велічыні сірыйскага гораду, напалоханыя паведамленнямі пра набліжэнне паўстанцаў. Парламент Паўднёвай Карэі не змог абвесціць імпічмент прэзідэнту Юн Сок Ёлю, бо не было кворуму. Пастанову выказаць вотум недаверу лідару краіны прынялі на фоне палітычнага крызісу, звязанага з нядаўнім увядзеннем у Паўднёвай Карэі ваеннага становішча. Раней кіраўнік дзяржавы публічна прасіў прабачэння ў нацыі за гэты крок, растлумачыўшы яго неабходнасцю падтрымання парадку. Сітуацыя застаецца напружанай, але галасаванне паказала, што ў прэзідэнта ўсё яшчэ ёсць падтрыманне ў парламенце, незважаючы на крытыку ад апазіцыі. У Парыжы пасля 5 гадоў маштабнай рэканструкцыі афіцыйна адкрылі Нотр-Дам-де-Пары. Першая імша ў адрэстаўраваным пасля пажару сабора азначылася асвячэннем галоўнага алтара. На ўрачыстай цырымоніі сабраліся каля 50 кіраўнікаў дзяржаваў і ўрадаў, ад лідараў Еўрапейскага звязу да новаабранага прэзідэнта США Дональда Трампа. У імпрэзе ўзяў удзел і прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Чакаецца, што пасля адкрыцця сабор зноў стане адным з самых наведвальных аб'ектаў у свеце, прымаючы да 15 мільёнаў турыстаў за год. Павел Аленікаў, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Перадкаляднае рыхтаванне прыемны час для многіх з нас, асабліва калі можна зрабіць нешта сваімі рукамі. Напрыклад, выцінанку, якую на днях злучылі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Пра мастацтва вразання з паперы наш наступны сюжэт. Кожны, хто хоць калісьці выразаў сняжынку з белай паперы, так, яны ведалі, што такое выцінанка. Толькі не было для гэтага назвы. Сняжынка і сняжынка. Мастачка Надзея Бука займаецца выцінанкай, традыцыйным выразаннем з паперы, прынамсі 1,5 гадоў. І навучылася я выцінанцы ў школе маладзечанскай. Гэта адна з самых такіх моцных школ выцінанак. І у мяне выкладала выцінанку Чырвонцева Вікторыя Мікітаўна. На жаль, яна ўжо памерла, але яна займалася адраджэннем выцінанкі. Выразанне карункавых узораў з паперы вядомае з 16-17 стагоддзяў, але тады гэта быў прывілей багатых. Моцна распаўсюдзілася выцінанка ў 19 стагоддзі, калі папера патаннела. Гэткімі хутка зробленымі карункамі аздаблялі жытло. Пад іконы вешалі, на паліцы зубкеты вырэзвалі, дорожкі вырэзвалі, сцілалі ў шкафчыкі, вязі ўсюды пасцілалі і на вокна. На крыжыкі, бывае на кладбішчы, тоже я вырезвала маленькие такие полотенцы, даже Пасха, коляды, Новый год. На праздники мы это робили в хатах. Выцінанка вядомая таксама ў нашых суседзяў. Выразалі аздобы з паперы і літоўцы ды палякі. Ёсць у гэтага рамяства і рэгіянальныя адметнасці. Напрыклад, на Наваградчыне выцінанка робіцца з дапамогай цвікоў, стамесак, і яна называецца выцінанка-выбіванка. Асаблівасць выцінанкі менавіта любанскай то, што ў нас выразалі не толькі з паперы, а і з тканіны. Тонкага паркалю, белы або чырвоны, напэўна, мог быць і чорны, але аднатонны. Гэта выразаліся абрадавыя рушнікі. Калі ж з'явіліся танныя матэрыялы для аздаблення жытла, выцінанка прыйшла ў заняпад, бо часта асацыявалася з беднасцю. У 90-е гады мінулага стагоддзя яе пачалі адраджаць ужо як мастацтва. Але рабіць гэта было няпроста, бо ўзораў ніхто не захоўваў. Калі папера забруджвалася ці рвалася, выцінанкі проста спальвалі. Калі, напрыклад, ткацтва ці вырэзванне, не ведаю, з дрэва можа захавацца на вякі, так ці іначай, у той ці іншай ступені, то выцінанка, яна знішчалася з самімі майстрамі, яны не бачылі ў ёй той самай каштоўнасці, якую бачым зараз мы. І з гэтым звязаны цяжкасці ў яе вывучэнні. Сёння ў спісе нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО апроч выцінанкі ёсць яшчэ 5 беларускіх пазіцыяў. Пры гэтым 2 абрадам са спісу патрэбная тэрміновая ахова. Гэта калядныя цары з вёскі Семежава Капыльскага раёну і веснавы юраўскі карагод, што ладзяць у вёсцы Пагост на Гомельшчыне. Таксама ў спіс ЮНЕСКО ўнесеныя саломапляцення, культура бортніцтва, гадавання дзікіх пчолаў і ўрачыстасць у гонар шанавання абраза Маці Божай Буцлаўскай ці Буцлаўскі фэст.
Сёлета ў красавіку Беларусь накіравала ў ЮНЕСКО дасье яшчэ адной нематэрыяльнай гістарычна-культурнай каштоўнасці. Гэта культура беларускай дуды. Паводле ананімнай крыніцы reform.news, станоўчы адказ міжнароднага камітэту моцна залежыць ад якасці пададзенай заяўкі. Дасье можа пісацца месяцамі. Гэта руплівы працэс збірання і фіксацыі каштоўнай інфармацыі. Файл на атрыманне беларускай выцінанкай статусу нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО быў падрыхтаваны яшчэ некалькі гадоў таму. Працэс разгляду даволі працяглы. Сёння ў загашніку засталося 2 файлы, але новых дасье не будзе. У дзяржаўных установах тупа не засталося спецыялістаў, якія маглі б іх падрыхтаваць. Што ж можна зрабіць цяпер? Прынамсі, захоўваць і развіваць тое, што маем. Надзея Бука робіць у тэхніцы выцінанкі свае арыгінальныя працы, а далучыцца да гэтага мастацтва перад калядамі можа бадай што кожны. І я зрабіла малюнак алоўкам, а потым звычайнымі манікюрнымі нажнічкамі пачынаю па контуры так выразаць гэтага анёла. Потым звычайна белым клеем на паперу і спачатку сонца, потым сам анёл, і можна дадаць зорачкі такія з фольгі такой залатой, і будзе прыгожа. І адразу з'яўляецца перадкалядны настрой. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ой, во. І да навінаў надвор'я, галалёдзіцу і мокры снег абяцаюць сіноптыкі і заўтра. Кіроўцам варта быць асабліва асцярожнымі. На гэтым у нас усе навіны. Дзякую за прагляд аб'ектыву. Заставайцеся з Белсатамі надалей.